Всем привет, я Станислав Вашкевич, и сегодняшнее наше расследование про то, кто и як наладжвае паралельны імпорт заходняй тэхнікі ў Расію і Беларусь пасля пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Ўкраіну. Гэтае расследаванне зроблена ў партнёрстве з расійскім выданнем «Вёрстка», нямецкім Paper Trail Media і пры падтрымцы кіберпартызан. Поехали. Трактор «Беларус» – один з сімвалаў савецкай індустрыялізацыі Беларусі. Паводле дадзеных, якія цытаваў летам мінулага году Газпромбанк, Беларусь займала 20-е месца ў свеце паводле экспарту сельскагаспадарчай тэхнікі. Але доля беларусаў непараўнальная з лідарамі па вытворчасці сельгастэхнікі – это Нямецчына, Злучаныя Штаты ды Італія. Заходнія вытворцы займалі каля 30% і расійскага рынку. Зрэшты, у Беларусі, як паказваюць выставу Белагра, апошніх гадоў тэхніка Джон Дир карыстаецца вялікай папулярнасцю. Пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Ўкраіну найбуйнейшыя сусветныя вытворцы сельскагаспадарчай тэхнікі заявілі, што спыняюць свае пастаўкі і ў Расію, і ў Беларусь. Заявы такія зрабілі Джон Дир, CNH Industrial, гэта знаныя бренды трактароў Кейс і New Holland, а таксама Амазоны. Прайшло амаль 1,5 году, і сёлета ў чэрвені на выставе Белагра пад Менскам нашыя журналісты заўважаюць тэхніку акурат гэтых самых вытворцаў. Сельгастэхніку рознага прызначэння дэманструе ў вялікім камяні афіцыйны дылер KSLH, New Holland і Амазоны, кампанія SV Машыны. Тут мы пачалі прыглядацца да рынка і ў ліпені зноў пабачылі пастаўку гэтай тэхнікі ў Беларусь. Новымі камбайнамі New Holland у Беларусі, это бренд CNH Industrial, пахваліўся дылерскі цэнтр кампаніі SV Машыны ў новым двары пад Менскам. Тады мы звярнулі ўвагу і на расійскі рынак разам з партнёрамі з тамтэйшага выдання «Вёрстка». Мы прааналізавалі расійскія мытныя дэкларацыі за 2022 год і выявілі, што тэхніка кампаніі CNH Industrial, Deere & Company і Амазоны пастаўляецца ў сцяж у Расію. Дастаўца нямецкая фірма SV Машыны. Мы патэлефанавалі пад выглядам кліентаў у адзін з іх беларускіх офісаў і выглядае, што бізнес ідзе жвава. Аператар пахваліўся яшчэ адной навінкай – трактарамі «Маккормік». Это такі амерыканскі бренд, якім валодае італьянская компания, вырабляются они у Гешпании, Франции и Нямецчине. Хорошо, как мне посмотреть, скажите, эти Маккормики? Как они? Вы мне скажите, может быть, вам 155-й Пумы достаточно? Там, знаете, 155-й Пуме какая беда. Там, по-моему, маленькая грузоподъемность. Не, ну естественно, так это же самая первая Пума в 7-й серии. 155. Да, я поэтому спрашиваю про 210 или 180 хотя бы. А не планируются они вообще? Они были. Их в этом году разобрали. Они же у меня стояли даже в Чижевщине и в Новой Морде. Их забрал Белпродукт, эти чипсы, которые делают, если вы знаете. Вот, это могилевские или гомельские фермера эти. Их, по-моему, они сами могилевские, а землю их гомели. Что такое? Вот они нас забрали Пумы, эти, которые стояли. И Пума идет очень хорошо на Россию. Очень хорошо на Россию. Мы не успеваем просто, ей заняться, как россияне их выхватывают. Мы тут только начинаем там клиентам предлагать, их россияне классы забрали, ну и толку, что мне рот сушить. Я понял. Но вы планируете закупать там как-то в обозрении? Да. Если все будет с границей хорошо, вот, у нас приедут в ноябре, декабре месяце Маккормики 8-7 серии, а Пуму, кейс мы и раньше возили, сейчас будем возить, куда мы от этого не денемся. Тем более это такой трактор, который, условно говоря, вы купили и про сервис забыли. Фактически там, в всяком случае, те тракторы, которые у нас ездят, Пумы, да, наши сервисники, наверное, тогда ездят там только на ТО. Потому что реально крутой, крепкий трактор хороший. Што ж гэта за SV Машыны такое, што называюць сябе дылерам брэндаў, якія сышлі з расійскіх рынкаў? Паводле накладных, якія мы вывучылі, да пачатку паўнамаштабнай вайны ў 22 годзе гэтая фірма займалася збольшага пастаўкамі запчастак для сельгастэхнікі міжнародных брэндаў. А з ліпеня 22 году яна пачала пастаўляць галоўным чынам ужо саму сельскагаспадарчую тэхніку. Мы налічылі такіх паставак больш чым на 10 мільёнаў еўра за 6 месяцаў сёлета. Это толькі тыя накладныя, якія патрапілі нам у рукі. SV Машыны маюць зарэгістраваныя юрасобы і ў Беларусі, і ў Расіі, і ў Нямецчыне. На расійскамоўнай версіі сайту нямецкай фірмы напісана, што яна афіцыйны дылер Кейс
New Holland, Amazon ды іншых міжнародных брэндаў сельскагаспадарчай тэхнікі. На ангельскамоўнай старонцы такой інфармацыі няма. Як жа працуе гэты бізнес? Раней, калі СВ машыны займаліся запчасткамі, напрыклад, для тэхнікі кейс, яны закупалі іх у CNH Industrial Europe Holding SA. А з пачаткам поўнамаштабнай вайны ў 22 годзе яны пераключыліся на закупы ў розных нацыянальных падраздзелах CNH у Еўропе. Напрыклад, сёлета 18 новых трактароў вытворцы CNH Industrial Italia было пастаўлена расійскім фірмам Technotrade і Business Market. Атрымліваецца, што выхад CNH Industrial з расійскага рынку выглядае наступным чынам. Галоўная кампанія холдингу туды сапраўды больш не пастаўляе, і нават расійскі падраздзел перайшоў пад кантроль былога тамтэйшага дырэктара. Але гэтую тэхніку працягваюць імпартаваць у Расію СВ машыны, закупаючы іх у філіі гэтай жа кампаніі, толькі ў розных краінах Еўразвязу. Мы накіравалі афіцыйныя запыты ў гэтай кампаніі CNH Industrial і Deere & Company з просьбай патлумачыць, як жа гэтая схема вяжацца з іх сыходам з расійскага і беларускага рынкаў на знак пратэсту супраць вайны. На момант выхаду гэтага расследавання адказаў ад іх няма. Ну і нарэшце глядзім на ўласнікаў СВ машыны. Паводле стану на верасень 2020 года 70% нямецкай кампаніі належыць літоўскай фірме M-System. А літоўскай фірмай валодаюць добра нам вядомы паводле папярэдняга расследавання Александр Шакуцін разам са сваім даўнім беларускім бізнес-партнёрам Ігорем Суботиным. Варта адзначыць, што M-System, это вось эта прокладка паміж СВ машыны і непасрэдна Шакуціным, гэтая літоўская прокладка знаходзіцца пад санкцыямі Еўразвязу. І зараз яна неактыўная. Яе рахункі заблакаваныя, нерухомасць і іншая маёмасць замарожаная. А СВ машыны працуюць. 70%, як я сказаў, уже валодае вось гэтая неактыўная цяпер літоўская кампанія, а яшчэ 30 валодае бізнес-партнёр Шакуціна, яшчэ адзін Валянцін Ягораў. Апрача гэтага у Ягорава ёсць кампанія ў Расіі СВМ Сервіс, якая таксама займаецца аптовым гандлем машынамі, абсталяваннем і інструментамі для сельскай гаспадаркі. Но ў Беларусі таксама з фірмы СВ машына, і яна з'яўляецца дачкой вось нямецкай СВ машыны. То бок, Шакуцін, знаходзячыся пад санкцыямі, як гаманец Александра Лукашэнкі, працягвае весці бізнес у Еўразвязе праз сваю эту фірму СВ машыны, якая знаходзіцца ў Еўразвязе, і зарабляе на пастаўках у Расіі і Беларусь тэхнікі тых міжнародных вытворцаў, якія нібыта сышлі з гэтых рынкаў. Для таго, каб абыходзіць персанальныя санкцыі, Шакуціну хапае адной толькі прокладкі ў выглядзе вунь той літоўскай кампаніі. Нашы нямецкія калегі адправілі запыты ў Федэральны офіс па эканамічных сувязях і кантролі экспарту БАФа і ў Міністэрства эканомікі і абароны клімату, якое адказвае за санкцыі і санкцыйныя суб'екты і тавары. Яны атрымалі вельмі адрозныя адказы. So to me, it's quite surprising that the authority that is responsible for sanctions is so unsure. Так што для мяне гэта было вельмі дзіўна, што ўлада, адказная за санкцыі, настолькі няўпэўненая ў іх канкрэтнай інтэрпрэтацыі і прымянення ў дадзеным канкрэтным выпадку. А таксама тое, што яны, мабыць, гэтую справу далей не расследавалі, хоць мы ім сказалі, што Шакуцін датычны да ёй. Затым мы пагаварылі з экспертамі, іх меркаванне, што не так усё проста, як заявілі ў БАФа. Калі асоба, якая трапіла пад санкцыі, мае пэўны ўплыў у нямецкай кампаніі, то яна таксама можа падвергнуцца санкцыям. Так што сапраўды яны проста лёгка ад нас адкараскаліся. І мы ўжо адправілі зваротны e-mail. Магчыма, яны зноў дадуць адказ. Але так, для мяне гэта было досыць трывожна, хоць мы маем справу з даволі спецыфічным і тэхнічным выпадкам, тыпу як з тэхнічнай базай дадзеных або машынамі. Мы ўсё гэта ведаем самі, і пры гэтым усё даволі заблытана. Так, прынамсі, яны адказалі на ўсе пытанні, і гэта прынесла некаторую карысць. Yeah, at least they answered it all. That was helpful somehow. But personally, the sanction laws in Germany are... Але асабіста мне законы аб санкцыях у Нямецчыне ці ў Еўрапейскім звязе здаюцца вельмі спецыфічнымі. І ў сувязі з гэтым цяжка сказаць, яны рэальна добра працуюць, або вось гэты канкрэтны тавар трапляе пад вельмі спецыфічна і тэхнічна сфармуляваныя санкцыі. Акрамя таго, БАФа з'яўляецца свайго роду адзіным органам, адказным за кантроль над санкцыямі, якіх цяпер даволі шмат, асабліва з улікам вайны ў Украіне. І я размаўляла з некаторымі юрыстамі і іншымі экспертамі па санкцыях. Яны сыходзяцца ў меркаванні, што ў пэўным сэнсе гэта немагчыма. Нармальна каардынавацца з усімі экспертамі і кантраляваць усе санкцыі. І гэта цалкам можна лічыць варыянтам нормы, што ў Нямецчыне ды і ў Еўропе нешта проста правальваецца, і некаторыя выключэнні могуць быць зробленыя, хоць іх варта было б забараніць.
Нагадаем, у нашым мінулым расследаванні мы показалі, як Александр Шакуцін, патрапіўшы пад санкцыі, працягвае камплектаваць яшчэ і тэхніку свайго холдынга «Амкадор», таксама з замежнымі дэталямі. Больш за то, яго заводы атрымліваюць субсідыі ад бюджэту Беларусі і Расіі, выдаючы гэтую, прынамсі, частковую зборку замежнага канструктара за імпартазамяшчальную айчынную прадукцыю. Ну і нагадаем яшчэ крыху, хто такі Александр Шакуцін. Ён распачаў кар'еру ў медыцыне, адначасова прасоўваючыся і по камсамольскай лініі. Спачатку нашоліў першае хірургічнае аддзяленне 10-й Менскай бальніцы, а потым медыцынскі цэнтр пры МТЗ. Пасля таго, як Беларусь атрымала незалежнасць, Шакуцін выкарыстаў новыя магчымасці, абапіраючыся на сувязі, паводле яго слоў, з сябрамі і былымі калегамі з камсамола, медыцыны і Мінскага трактарнага завода. Пры гэтым ён не забываў цесна ўзаемадзейнічаць і з дзяржорганамі. Ён разам з Ігорам Суботціным, які паводле прэсы адказваў за замежную эканамічную дзейнасць на МТЗ, у 97-м годзе заснаваў прадпрыемства «Праммедінвест». Цяпер это называецца «Салея». І пачаў пастаўляць у Беларусь медыцынскую тэхніку. А на пачатку нулявых пачалася шакуцінская эпоха ў «Амкадоры». Акцыянерамі прадпрыемства там былі работнікі, а кіраўніком Васіль Шлындзікаў, які яго ачольваў яшчэ з савецкіх часоў. Яны здолелі знайсці сябе ва ўмовах рынкавай эканомікі і ў прыватнасці збіралі ў Беларусі аўтобусы і карус. Але ў 2001 годзе Шакуцін разам з групай непальскіх бізнесоўцаў, адным з якіх з'яўляецца Упендра Махата, выпускнік Менскага політэха, пачалі скупляць акцыі «Амкадора». Пакупнікам удалося акумуляваць у сябе каля 60% акцый. У сярэдзіне 2011 года Александр Лукашенко указам дазволіў прадаць канцэрну 3 заводы: Дзяржынскі завод «Аграмаш», Лагойскі завод «Эпос» і Менскі прыборабудаўнічы завод. Зараз это «Амкадор Белвар». Все гэта прадалі за няпоўныя $2 мільёна. Што праўда, з абцяжарваннем у выглядзе абяцання інвеставаць у развіццё вытворчасці і захаваць працоўныя месцы. Як мы показалі ў нашым ранейшым расследаванні, на сёння лесанарыхтоўчая тэхніка «Амкадора» часткова складаецца з імпартаваных кампанентаў, перадусім фінскай кампаніі «Кесла». Канцэрн працягвае ставіць гэтае абсталяванне на свае машыны, нягледзячы на санкцыі Еўразвязу. Істотную частку кампанентаў «Кесла» пастаўляе на расійскі рынок польская кампанія «Білакс». У тым ліку тыя кампаненты, якія забаронена пастаўляць санкцыямі Еўразвязу. Пасля выхаду нашага першага расследавання нашыя калегі з Альянсу расследавальнікаў Беларусі праверылі гэтую кампанію і падзяліліся з намі сваімі знаходкамі. А менавіта тым, што гэтая польская кампанія насамрэч частка беларускага холдынгу «Белсыз Груп». Канчатковымі бенефіцыярамі з'яўляюцца беларусы. Адна з беларускіх кампаній холдынгу, кампанія «Трансгруп Лагістык», з'яўляецца афіцыйным экспедытарам беларускай чыгункі. Уваходзіць у дзясятку найбуйнейшых у Беларусі чыгуначных экспедытараў па перавозцы тарных грузаў. Філіал кампаніі размешчаны на польска-беларускай мяжы ў горадзе Берасці. Холдынг мае тэрміналы на пераходах Тэрасполь-Берасці і Семянуўка-Свіслач. Апрача таго, група мае філіалы ў шэрагу постсавецкіх краін. Пасля ўвядзення санкцый, спачатку супраць афіцыйнага Менску, а потым супраць Расіі і Беларусі за напад на Украіну, прыбыткі некаторых членаў гэтай групы пачалі рэзка расці. Наколькі гэта звязана з пастаўкамі забароненай тэхнікі, якія мы адсачылі, кшталту згаданых намі кампанентаў «Кеслы», нам у адказ на наш запыт не паяснілі. Сам Александр Шакуцін праз звязаныя з ім кампаніі «Логекс» і «Белмыт» Вілія удзельнічаў у масавым рээкспарце ў Расію кветак, карыстаючыся падатковымі ільготамі ў Беларусі. У выніку да нашага расследавання Беларусь на паперы стала адным з найбуйнейшых экспарцёраў кветак у Расію. А пасля нашай публікацыі гэтую схему прыкрылі. А вось з актывамі, на якіх Шакуцін браў на сябе абавязанні па рэальным імпартазамяшчэнні, ён мае праблемы. На канец кастрычніка было прызначана судовае паседжанне па пытанні разгляду справаздачы кіраўніка па выніках санацыі яшчэ аднаго падкантрольнага Шакуцыну прадпрыемства «Салея». Але ўрад падоўжыў санацыю яшчэ да 19 кастрычніка 28 года. Пасля візіту на прадпрыемства Александра Лукашэнкі ў 2014 годзе яго прэсавая служба пісала, што нібыта холдынг «Салея» ствараецца на базе некалькіх прадпрыемстваў у розных рэгіёнах Беларусі і на працягу 3 гадоў зможа цалкам замясціць імпорт гідраўлічных машын у Беларусь і на 100% забяспечыць патрэбу беларускіх машынабудаўнічых прадпрыемстваў у высокаякасных сучасных камплектуючых. Апрача таго, каля 40% прадукцыі планавалася пастаўляць на экспорт. У жніўню таго ж году кіруючая кампанія выкупіла дзяржпакеты акцый у гомельскага завода «Гідрапрывад», а ў верасні у кобрынскага заводу «Гідрамаш». У развіццё холдынгу «Салея» было укладзена нібыта больш за $160 мільёнаў, накіраваўшы асноўныя сродкі на мадэрнізацыю вытворчасці ў Дзяржынску і Гомелі, якія цяпер сутыкнуліся з фінансавымі складанасцямі. У прэсе пісалі, што ў развіццё
холдингу Сале укладзена нібыта больш за 160 мільёнаў долараў, але так гэта ці не, мы не ведаем. Итак, што мы высветлілі па выніках нашых расследаванняў адносна бізнеса Александра Шакуціна. Ён зарабляў высокія прыбыткі на кантрабандных схемах, а таксама на праектах, якія пазіцыянуюцца як імпартазамяшчэнне, хаця па факце з'яўляецца ў высокай ступені зборкай з імпартаваных кампанентаў. Ну і нарэшце Александр Шакуцін зарабляе на тым, што пастаўляе ў Расію тэхніку вытворцаў, якія адмовіліся ад гэтага, у тым ліку з-за рызыкаў для рэпутацыі. Што ж тычыцца праекта імпартазамяшчэння, то ў выпадку холдинга Сале тут істотных поспехаў мы не назіраем. На гэтым мы сёння развітваемся з вами. Я Станіслав Вашкевіч. До сустрэчы. Таксама мы выказваем падзяку нашым патронам, якія падтрымліваюць нашыя расследаванні рублём. Іх імёны і нікі вы бачыце на нашым экране. Вы таксама можете падтрымаць БРЦ праз кнопку «Супер дзякуй» на Ютубе або на платформе Patreon. Гэтая праграма створана пры падтрымцы Journalism Fund.